Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра новы пераклад беларускай Бібліі. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Ці патрэбны нам новы пераклад? Безумоўна, чым больш перакладаў, тым больш дасканалы тэкст вымалёўваецца, таму што пераклад, які зрабіў пастар Антоній Бокун, які выйшаў з друку ў канцы 2023 году, гэта не першы пераклад, але гэта адзін з першых перакладаў з арыгінальных моваў. З іўрыта стары запавет і з грэцкай мовы новы запавет. Перад гэтым мы можам пачаць ад Францыска Скарыны, што было шэраг перакладаў, і сучасныя пераклады ёсць, якія пачаў пастар Лукаш Дзекуцьмалей, і пераклад Васіля Сёмухі, поўны пераклад Янкі Станкевіча, пераклад біблійнае таварыства, які быў зроблены ксяндзом Владиславам Чарняўскім. І вось пераклад Антонія Бокуна. Мы можам сказаць, што наша біблістыка, яна узбагацілася яшчэ адным вартым перакладам, і важна, што ён з арыгінальных моў. Раскажыце нам пра перакладчыка. Пастар Антоній Бокун, евангельскі вернік, служыцель, самастойна вывучыў іўрыт для таго, каб перакладаць стары запавет, авалодаў грэцкай мовай, каб працаваць з новым запаветам. Ён чалавек, які глыбока закарэнены ў Біблію, як веруючы чалавек, і разам з тым мае вялікія пазнанні як лінгвіст, вывучаючы старажытныя мовы і вывучаючы біблійныя рэчаіснасці, якія патрэбна данесці да беларускай чытача максімальна дакладна. Ён працаваў над гэтым перакладам 11 гадоў. Ён выдаў спачатку новы запавет, кнігу прыповесцяў. Перад гэтым яшчэ выходзілі асобныя евангеллі. І вось так, паэтапна, атрымліваючы водгукі на гэта праз тое, што ў царкве чыталася гэта кніга, ён прыйшоў да рэалізацыі сваёй мары перакладу ўсёй Бібліі на беларускую мову. Цікавыя факты падрыхтоўкі перакладу. Калі пастар Антоній Бокун ён пачаў перакладаць, гэта быў 2011 год, то фактычна не было ніводнага даступнага асобніка Бібліі на беларускай мове. Таму што Біблія ў перакладзе Васіля Сёмухі яна заканчвалася, ўжо яна выйшла ў 2002 годзе. Толькі асобныя новыя запаветы былі з 2003 году, і то яны ўжо заканчваліся, а Біблія ў перакладзе Владислава Чарняўскага яшчэ не выйшла. І таму станавілася зразумела, што беларусу, які хоча мець Біблію на сваёй мове, проста немагчыма пазнаёміцца з тэкстам. І гэта быў такі вялікі стымул для таго, каб ён пачаў працу над перакладам. Працаваць над перакладам даводзілася у даволі такіх непростых умовах, таму што ён адначасова вучыў мову і адначасова на практыцы гэта прымяняў. Аднак вось ягоная такая метадычнасць, паступовасць, і пры тым, што гэта Біблія чыталася. Чыталася на служэннях у царкве, абмяркоўвалася. У гэтым сэнсе ён параўноўваў з іншымі перакладамі, і таму мне здаецца, што атрымаўся вельмі добры пераклад. Наколькі я ведаю, наклад амаль што скончыўся. Дзе сёння мы можам пазнаёміцца з выданнем? Так, сапраўды, вось гэты наклад, які выйшаў у канцы 23 году, ён для бясплатнай раздачы, ён вельмі хутка скончыўся. Аднак на сённяшні момант мы маем электронныя выданні. Электронныя выданні гэта YouVersion, гэта Bible Buy, MyBible, напрыклад. Тыя платформы, якія падтрымліваюць беларускія пераклады, на ўсіх гэтых можна пазнаёміцца з тэкстам. І таксама мы спадзяемся, верым і чакаем, што выйдзе новы наклад, таму што, як высветлілася, беларуская Біблія вельмі запатрабаваная кніга для беларусаў у цяперашнім 21 стагоддзі. Ёсць ідэя агучыць кнігі старога запавету ў перакладзе Антонія Бокуна. Так, ёсць такая ідэя, безумоўна. Калі гэта ідэя будзе рэалізавана, гэта будзе вельмі важная справа. Таму што адна рэч, калі ты Біблію чытаеш, іншая рэч, калі яна гучыць. Яна часам дапамагае лепш зразумець тыя ці іншыя моманты. Агучка Бібліі на беларускай мове, яна ўжо паступова вядзецца.
вось на канале Worship By ёсць асобныя кнігі біблійныя, асобныя раздзелы, якія цяпер ужо агучваюцца і слухач іх можа паслухаць. Ці даступныя новыя запаветы перакладчыка? Новыя запаветы яны ёсць. У цяперашнім моманце вось гэта зусім новае выданне 23 году, але ёсць яшчэ таксама новыя запаветы і кнігі прыповесцяў з выдання 2016 году. Андрусь, вашы уласныя ўражання ад перакладу? Ну, трэба сказаць, што з перакладам Антонія Бокуна я пазнаёміўся даволі даўно. Моя была, можа, другая Біблія, тому што першая моя Біблія гэта была Біблія ў перакладзе Дзекуцьмалея і Луцкевіча, а другая Біблія гэта вось быў новы запавет 99-го году выдання Уладзіслава Чарняўскай пераклад пад рэдакцыяй Антонія Бокуна. І тады я ўжо зразумеў, што вот пастор Антоній ён вядзе гэту працу. Пазней быў пераклад біблійнае таварыства 2003 году, новы запавет таксама, і пераклад вось 2016 году. З усімі вось гэтымі перакладамі я знаёміўся, і я бачыў, як ён удасканальваецца за гэтыя гады. Гэта ўжо прайшло з 99-го году, гэта ўжо 25 гадоў прайшло, а ён яшчэ больш удасканальваецца. Пастор Антоній карыстаўся тэкстусам рэцэптусам, ён класічны такі пераклад рабіў, максімальна імкнуўся перадаць дакладна, але і зразумела, каб чалавек, які чытае гэта, ён зразумеў. І на мой асабісты погляд гэта лепшы пераклад, які ёсць на сучаснай беларускай мове. На сённяшні момант нічога лепшага няма. І ён даволі лёгка чытаецца. Як сказаў адзін з вернікаў евангельскіх, што ён чытаецца як кнігі Якуба Коласа. То бок лёгка проста, і яны не напружваюць нейкімі наватворамі, не ўводзяць у нейкія двухсэнсоўнасці. Мне здаецца, што даволі дасканалы пераклад. Хоць, безумоўна, дасканаласці няма мяжы, і пастор Антоній так у прадмове да сваёй Бібліі ён і кажа, што вот калі ласка, ёсць мой email, можаце прысылаць свае заўвагі, прапановы па тых ці іншых месцах. Я адкрыты, каб іх абмяркоўваць і ўносіць у наступныя выданні. Новы пераклад беларускай бібліі. Чаму гэта важная падзея для Беларусі? Таму што мы сталі народам, які мае уласны пераклад, агульнадаступны з арыгінальных моваў. Мы атрымалі як бы свой яшчэ адзін нацыянальны біблійны пашпарт. Вось мы народ, у якога ёсць свой уласны пераклад Бібліі з арыгінальных моваў, значыць, мы ўжо на іншым такім духоўным і інтэлектуальным узроўні. Перакладчык Бібліі Францыск Кары напісаў: «Біблія як дзівосная рака, і такая мелкая, што ягня перайсці яе можа, і такая глыбокая, што слон пераплываць яе мусіць. У гэтай кнізе ўсёй мудрасці пачатак і канец. У ёй усе лекі для душы і цела. Няхай і новы пераклад стане для нас менавіта такой кнігай». Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!